Гаспадарства, цяпер павінен быць блогер нехта ў нашай студыі. Сцяпан Святлоў, аднак не з'яўляецца, хаця мы чакаем яго, з'явіўся нейкі дзіўны чалавек тут. Вітаю, не ведаю, што адбываецца. Дзе Сцяпан? Чалавек я не дзіўны, я Вітаўт Сіўчык, але весткі я дзіўныя прыношу і ўвогуле ведаеш... Стоп, ёсць нейкі званок, мне кажуць. Давайте пусцім. Вітаю, студыя, вітаю, Сергей, вітаю, Вітаўт, гледачы. На жаль, зараз у студыі я быць не магу, зараз даводзіцца літаральна ўцякаць, бо невядомыя асобы гоняцца за мной, але мы ім яшчэ пакажам. Што там сталася? Што такое? Што адбываецца? Нават, я думаю, што гэта нейкая дрэнная сітуацыя, непаразуменне, хаця, не, чакай, ёсць вось ад нашых гледачоў смс-паведамленне, а ў ім фотаздымак. Давайте пакажам нашым гледачам гэты здымак. Хай ён не хлусіць, што за ім ганяюцца. Вось ён нехта, вось ён Сцяпан Святлоў, дзесьці на Мальдзівах, піша наш глядач. О, ну так недрэнна падкачаўся ён, бачна адразу. Пакуль адпачывае на сваіх Мальдзівах, тут людзі працуюць. І сённяшні суб'ектыў вымушаны проста ратаваць Вітаўт Сіўчык. І Сергей Пацасонны. Пачынаем. А пакуль Сцяпан насупраць хвалі уцякае ад нейкіх ананімаў, нехта ўжо ўрываецца на экраны IT-краіны. IT-краіна рушыць у свет або дажынкі на мінімалках. На міжнароднай выставе ў Марселі з'явіўся стэнд, які меўся прэзентаваць беларускую культуру, кухню ды прадукцыю айчынных вытворцаў, а прэзентаваў чарку і скварку. І ўсё ж такі чагосьці на здымку не хапіла. Брак выправілі інтэрнаўты. Агулам жа людзі раяць вярнуць асартымент сталічнай крамы электроніка на месца. Што гэта, запытаецеся вы? Ці не IT-краіна выпадкова развальваецца? Ды не, вы што, гэта наадварот будаўнічыя працы. На кадрах хлопец з генпадраду Будтрэсту нумар 7 робіць праём для камунікацыяў у жылым доме. Ну і што 21 стагоддзе? Ну і што IT-краіна? Навошта электрапрылады? Як кажуць, даюць дзяўбі, б'юць уцякай. Что вы можете там решать и строить? Вы же даже сарай не сможете отремонтировать. А вось катэдж Лукашэнкі ў Сілічах схавалі ад людзей з дапамогаю фоташопу. Даволі мілы трохпавярховік, у якім спыняецца першая асоба, прыязджаючы катацца на лыжах, раптам знік спачатку са схемы комплексу, а потым і на агул з панарамнага здымку. Аднак гуглу не падманеш. Дом ёсць, логікі няма. А вось Мікалай Лукашенка шыфруецца куды горш. Падобнага да сына кіраўніка дзяржавы хлопца нашыя гледачы заўважылі каля аднаго са сталічных Макдональдсаў. Падлетак з невядомай асобай няспешна выйшлі з ядальні ды накіраваліся да бабулі, што прадае кветкі. Таніраваны Лексус у гэты час лыпаў аварыйкаю ды з парушэннем ПДД аддана чакаў пару побач. У Менску з'явіцца яшчэ больш камераў відэаназірання. Не, гэта невялікаму брату, гэта айчыннай міліцыі так падабаюцца нашыя твары. На сёння ў сталіцы ўжо амаль 4000 аб'ектаў абсталяваныя сістэмамі відэаназірання, у тым ліку прымерачная ЦУМу ды прыбіральня радыётэхнічнага каледжу. Не адстаюць і рэгіёны. У начным клубе Полацку дык на агул ноу-хау. Відэа з тымі, хто не патрапіў ва ўнітаз, збіраюцца змяшчаць у кантакце. Па ўсёй IT-краіне ладзяцца ідэалагічныя сустрэчы пад эгідаю БРСМ. Кароткі змест іх просты. Также Беларусь является, как заявил Александр Григорьевич Лукашенко, одной из лучших стран для жизни людей. А калі з'яўляецца, то навошта казаць? Людзі і так пабачаць. А вось біл-чырвона-белы сцяг у студэнцкіх інтэрнатах бачыць ніхто не павінен. У горадні нацыянальны сімвал не правісеў у пакоі студэнтаў і тыдня, раптоўна знікнуўшы. Пазней адміністрацыя патлумачыла. Ваше мнение должно оставаться при вас. Вы живете в государственном учреждении. Вас учит государство под нашим, какой есть руководитель, такой есть. Мы живем более-менее неплохо, а вот это вот вы плохо сделали. Нельзя такого делать. Вы знаете, как президент наш относится, вы знаете, да, когда выходит. Он никем не запрещен. Запрещен. Издам у нас все запрещено неофициально, у нас все можно неофициально. Но вообще лучше не надо. Просто лучше не надо. Хорошо?
Затое 100годдзе БССР у нас плануюць адзначыць на дзяржаўным узроўні. Сцяпан Святлоў, суб'ектыў Белсат. Ну, Сцяпан, як заўсёды, проста калупаецца на гэтым нашым дне хрустальнага сасуда, дастае адтуль усялякі бруд, і вось гэты сцёб за ці краіны абсалютна незразумелы. Нейкія поспехі ў нас ёсць, і іх нават І сапраўды, вельмі вось шмат. на гэтым тыдні літаральна вось на інвестыцыйным форуме «Беларусь Кроссвэй», які зводзіў Дзяржаўны банк развіцця, прэзентавалі трактар будучыні. Опа, гэты Сапраўды. трактар будучыні, калі на яго паглядзець, то ён можа нават на Марс можна ляцець з гэтым трактарам, і там як Curiosity будзе ездзіць па Марсе. Гэта больш сучаснае штосьці. Цалкам з табой згодны, але, пэўна, застаюцца праблемы, а між тым свае клопаты, свае праблемы ёсць не толькі ў шэраговых беларусаў. Лукашенко таксама па-свойму заклапочаны. Александр Рыгорович традыцыйна залазіць у тэлевізар, каб на ўсе спосабы пераканаць, што ён найлепшы правадыр для беларусаў. Якія жестачайшыя аргументы прагучалі на гэтым тыдні, распавядзе Вольга Старасціна. Пакуль беларусы пачынаюць рыхтавацца да новага года, кіраўнік краіны рыхтуецца сам і рыхтуе чыноўнікаў да новых прэзідэнцкіх выбараў. Мы должны подойти к выборам так, чтобы в умах людей альтернативы не было. Беларусам ізноў прапануюць выбраць Лукашэнку. Падчас першай перадвыбарчай кампаніі людзі гэтак віталі будучага прэзідэнта. Цяпер жа кіраўнік краіны не ходзіць проста так у народ. Ды да сябе простага народу не запрашае. Да Лукашэнкі лягчэй трапіць, калі ты маладая дзяўчына. Да таго ж першая ракетка Беларусі. Зорка Арына Сабаленка можа прыйсці да кіраўніка краіны нават у спартовым строі. Але не могуць трапіць на прыём да Лукашэнкі людзі, якія шукаюць справядлівасці і развязання жыццёва-значных праблемаў. Напрыклад, пенсіянеры ці маці забітых у войску жаўнераў. Я не смогла к нему попасть по очень тяжелому случаю. Мне не пришел даже ответ. Тяжело и не добиться это точно. Потому что звичайных людей у нас не шануют. Звичайные люди у нас живут как быдло. Звичайные люди, это же не пиары. А можа, дарэмна Александр Рыгорович боится сустракацца з простым людам. Пра што б людзі яго запыталі? Получку, когда ты добавишь нам? Есть справедливость в Беларуси или нет? Пока ее нет. Почему у медиков такая маленькая зарплата? Коли будзе добра жить. Коли ён на пенсию зайдзе. Ой, такіх пытанняў Лукашенко дакладна не хацеў бы чуць. Таму Александр Рыгорович будзе надалей сустракацца з лаяльнымі, а таксама маладымі ды энергічнымі. Улыбку, пожалуйста. Але, можа, і народ хацеў бы таксама ўжо бачыць маладога прэзідэнта. Хаця, калі такога некалі прапануюць нам выбраць, то без сумневу гэта зноў будзе Лукашенко. Мы не выбіраем і чыноўнікаў, іх прызначае Лукашенко. І ўсё было б добра, каб не тое, што надта зладзеяватыя гэтыя прызначэнцы. Але цяпер кіраўнік краіны сказаў, што чыноўнікі-корупцыянеры павінны вярнуць грошы народу. Народ мы і запыталі, куды вернутыя сродкі варта накіраваць. Школы, учреждения здравоохранения, образования. Врачам зарплата. Для детей и пожилых людей в первую очередь. На што прызначыць вядома, толькі ці вернуць чыноўнікі грошы ў дзяржаўны скарб. Не верну. Уже сколько лет прошло и ноль. И все ворует. А то рабочих, а то людей. Чиновники ніколи не отдавали награбленное. Нет, не вернут. Ну как, они будут возвращать, но мне кажется, пока они будут возвращаться, то заберут больше. Тое, что скрали, у нас скрали 25 год. Кто нам верне гэты час, гэтыя гады? І зноў намякаюць на чвэрць стагоддзя ўладарыні Лукашэнкі, які абяцаў клапаціцца пра народ. Народу стало хоть немного легче. Але сёлета не народу, а тым жа чыноўнікам Лукашенко на 30% падняў заробкі. Вольга Старасціна, суб'ектыў. А тым часам яшчэ адна праява краіны для жыцця. Беларуская дзяржава працягвае добраахвотна прымусова рыхтаваць сваіх рэзідэнтаў да другіх еўрапейскіх гульняў, якія наша сталіца прыме напрыканцы чэрвеня будучага года. Міліцыянтам дадалося працы, а цывільным асобам бязмежнай трывогі. Як, напрыклад, і нашаму спартоваму аглядальніку Александру Пуціўлу.
Заўтра ў вузкіх колах нашай амбітнай дзяржавы вялікае свята. Пачатак продажу квіткоў на другія еўрапейскія гульні, якія пройдуць у Менску ўлетку 2019-го. Толькі паралельна з лозунгам «Усе сцягі ў госці да нас» гасцінныя гаспадары абавязкова кажуць і цыц. Галоўнаму беларускаму пацешніку больш акрэслена трызніца, што разам з бяскрыўднымі спартоўцамі, заўзятарамі і проста турыстамі як піць даць. Абавязкова прыедуць і ворагі нашай дзяржавы для народу. Сапсаваць любое свята, у тым ліку і спартовае, можна адной непрывабнай выхадкаю. Трэба зрабіць прафілактыку такіх выпадкаў, пазбегнуць іх і не дапусціць на спартовыя спаборніцтвы заведамых правакатараў. Всякие тут ходят. Жгуть. І з гэтай нагоды Міністэрства ўнутраных справаў павяло жорсткую барацьбу з віртуальнымі тэрарыстамі, трэнуючыся на ўласных законапаслухмяных грамадзянах у выглядзе маштабных вучэнняў сілавых структураў, у якіх задзейнічаюць некалькі тысячаў узброеных жаўнераў-швейкаў. Напружыць, а жанчын і дзяцей, якія пастанавілі выбрацца на матчы нацыянальнай зборнай ці чэмпіянату Беларусі па футболе на менскі стадыён «Дынама» яшчэ і напужаць, паспелі ўжо 4 разы цягам кастрычніка-лістапада. Поўныя лампасы песімізму міліцэйскага начальства паходзяць ад сталага воклічу галоўнакамандуючага на мянушку «Бацка». Віхуры варожыя веюць над намі, і падначаленыя адказалі «Ёсць», а значыць... Чакалі і не дачакаліся. Блогер нехта так і не з'явіўся ў студыі, а здымкі з ягоных вакацыяў, здзеку над усімі намі прыходзяць увесь час, і вось можна пабачыць, што ён вырабляе. Будзем чакаць нехту ўжо неўзабаве. Вітаў Ціўчык, Сергей Падсасонны ў студыі «Белсат».